Страсти в Координационном совете набирают обороты. Павел Латушко словесно прошелся по Александру Кныровичу, обвинив того в требовании когда-то большой зарплаты в НАУ и работе по нарративам КГБ в Координационном совете. Вы не Яшчэ раз по поводу Кныровича. Я не абвінаваціў тым, што ён працуе на КДБ. Ён працуе ў наратывах КДБ. Вось гэта. І гэты чалавек няхай сасправаздачыцца, што за 2 гады он зрабіў у Коордынационнай радзе. Нічога. Я адзіная фракцыя, разам, я скажу, не будзем казаць, што адзін з еўрапейскім выбарам, з моладзевым наступам, хто штосьці стараўся рабіць у Коордынационнай раде, это былі мы. Гэтая фракцыя, і это трэба публікаваць, бо прэса пра гэта не хоча пісаць. Прэса чамусьці зыходзіць у бок, што, напрыклад, фракцыя Кныровіча, дзе ён быў лідарам, не галасавала, не хадзіла на паседжанні, ігнаравала нават рэзалюцыю ў падтрымку вызвалення палітвязняў, калі мы дзякавалі Злучаным Штатам Амерыкі за тое, што адбылося. Не, ім ніколі гэта не было патрэбна. Зараз будуць расказваць. Ён выдатны журналіст. Нават калісьці мне мама пытаецца: а што ты ў праграмы глядзіш? Да, гляжу. Александр Ильич, гляжу. Цікавыя праграмы. Ну што ён робіць у палітыцы? Я разумею, што ён робіць у інтарэсах просто спецслужбы. Вот просто наратывы гэта разганяе. Да мяне ніякія асабістыя прэтэнзіі, бо прыйшоў калісьці да мяне ў НАУ, попрасіў вялікую заробак. Я сказаў, у нас няма такіх заробкаў. Так што, Александр, можа, з гэтага прычыны? Растлумачце людзям, чаго вы... Ён жа пісаў у Коордынационнай рады пасты. Ён на адным пасце мог 6 разоў маё прозвішча ўзгадаць. 6! Што, аднаго раза не хапала? Что такое? Что ён ад мяне хоча? Я, калі яго бачу, руку паціскаю. Ён выходзіць у эфір і пачынае у каментарах, і пачынае.